Давай же два кольки. Ой, 5 4. Я памятаю. Ой. А где находится Африка? Африка, ну ты где? Ой, Никла, ой, у меня в голове еще переблыдалось. Еще. Ой, опять. Не хочу учиться, а хочу гуляться. Ой, а где моя машинка? Ой. Добрый вечер, мои любые. Привітання, Тёмочка. Ой, Феечка, салют. Гуляєш? Ага. А чому тут стільки подручників, глобус? Бо сьогодні ж свято, день наставника. Сапраўды, віншуем усіх наставників. Вось і я вырашыў паспрабаваць, як гэта вучыцца ў школе. Малайчына і як поспехи? Па праўдзе. Па праўдзе. Ой, цяжка. У мяне ўсе прадметы ў галаве пераблыталіся. Як гэта школьнікі ўсё гэта могуць адольваць? Адольваюць, бо побач уважлівыя і добрыя настаўнікі. Ой, а я так стаміўся вучыцца, што пачаў думаць, а ці нельга ўвогуле без школ абысціся. Тёмочка, ты жартуеш? А што тут такога? Гуляй сабе цэлымі днямі. Чым не жыццё? Ты так думаеш? Я упэўнены ў гэтым. Тады мы зараз з табой правядзем эксперымент. Ой, Феечка, гэта вы? Я, Тёмочка. А што гэта ў нас электрычнасць знікла? Якая электрычнасць? Ты пра што? Пра святло? Нічога не знікла, вось лучына, яе запальваеш і светла. Нічога не разумею. А дзе ўсе нашы цацкі, машынкі? А гэта што такое? Нічога пра гэта не чула. Ну як жа, машынкі з коламі ездзяць? Ой, Тёма, не кажы абы чаго. Лепш дапамажы мне травы перабраць. Травы? О, Феечка, што з вами? Вы нас закінулі ў старажытнасць. А ў якое стагоддзе? Тёма, зараз 21-е стагоддзе, як і было. Не можа такога быць. А дзе тады тэлевізары, камп'ютары, мабільнікі? О, гэта што такое? Ну, як жа? Мабільнікі, па ім можна патэлефанаваць, хоць і на другі бок зямнога шара. Зямля-шар? Да яна ж пляскатая. Усе гэта ведаюць і трымаюць яе 3 сланы, якія стаяць на вялізнай чарапасе. Стоп. Гэта старая легенда. 1000 год таму была. Феечка, вы што, у школе не вучыліся? Не, нават не ведаю, што гэта. Я ўсё зразумеў. Гэта і ёсць ваш эксперымент. Вы нам паказалі свет, у якім няма школ. Правільна, Тёмачка, адгадаў. Ну як, падабаецца? Не, верніце ўсё назад, ну калі ласка. Ну добра. Ой, вось так лепей. Дзякуй вам, Феечка. Зразумеў, што школы проста неабходныя. Зразумеў, без іх мы б усе жылі ў каменным веку. Так, і вучыцца трэба вельмі старанна. Усё, не буду болей ленавацца. Феечка, а вы мне дапаможаце? Вядома, але ў чым? Будьце маёй настаўніцай. Ой, з задавальненнем. Вучань Тёма, якія у вас пытанні? Ой, іх шмат. І як запомніць табліцу множання, і як знаходзіць усё на глобусе, і адкуль бярэцца электрычнасць. Я ўсё хачу ведаць. Не спяшайся, вучань Тёма. Усё трэба рабіць па чарзе. Адразу ўсяго не запомніш. І пачнем мы з самага пачатку. А перш за ўсё прыбяром на стале. На што? Гэта вельмі важна. Парадак на стале
парадак у галаве. Ой, ну добра. А пакуль прыбіраем, мультфільм паглядзім. Ой, гэта мне падабаецца. Мультфільм. Ну ўсё, мультик скончыўся, давайте займацца. Цёмачка, а ты чуў выраз? Раніца за вечар мудрэйшая. Чуў. Тады ты павінен зразумець, што ўсе важныя справы лепш пачынаць з раніцы, добра выспаўшыся. Дык заўтра? Заўтра. Дапаможаце мне вывучыць табліцу множання. З задавальненнем. А зараз давай яшчэ раз павіншуем усіх нашых настаўнікаў са святам. З задавальненнем. Дарагія настаўнікі, віншуем вас. І жадаем вам старанных і добрых вучняў. І дзякую вам за тое, што вы ў нас ёсць. Са святам! Ну а зараз адпачываць. Добрай ночы, сябры. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.